ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Єсуса Христа, любов Бога, Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Дорогі сестри і брати, всім привітання сьогодні на Святої Мши, 16-ю звичайну неділю. Особливим чином хочу привітати ксенза Олександра Метліцького, деканата Мінську Сход, пробаща парафії Салезіянської Мінську, Серебранці. Сьогоднішній день, такий, як і всі інші неділі, але сьогоднішнє слово, яке до нас керує літургія Костьола, он дотичить непосередньо нашого життя. Почуємо про Марту і Марію, про відносини з Єсусом, які вельми важні для нашого життя, які повинні бути завжди на першому місці, для того, щоб наше життя було справді гармонічним у Богу. Podczas этой святой мши всемогутно и вам, браты и сестры, что сгрешил я вину, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. На землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно себе грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешно себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца. Змилуйся над нами, бо толькі Ты святый, толькі Ты наш Бог.
Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих и помножаю их дары Своей ласки, каб с живой верой, надеей и любовью яны заўсёды верно захоўвали Твои заповеди, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Быцця. У тыя дні аб'явіўся пан Абрагаму каля дубоў Мармэ, калі той сядзеў пры ўваходзе ў шацёр у час дзённай спякоты. Абрагам узняў вочы свае. Вось 3 мужы стаялі насупраць яго. Убачыўшы іх, ён пабег ад уваходу ў шацёр насустрач ім і, пакланіўшыся да зямлі, сказаў: «Паня, калі я знайшоў ласку ў вачах тваіх, не абмінай свайго слугі. Прынясу крыху вады, і вы абмыйце ногі свае, і адпачніце пад гэтым дрэвам. Я ж прынясу трохі хлеба, і падмацуеце сэрцы вашыя, а потым пойдзеце, бо дзеля гэтага праходзіце каля слугі вашага». А яны сказалі: «Зарабі так, як сказаў». Абрагам паспяшыў у шацёр да Сары і сказаў: «Хутчэй замясі 3 саты лепшай мукі і зрабі ляпёшкі». Потым Абрагам пабег да статка і, выбраўшы тоўстае і прыгожае цяля, даў слузе, каб той хутка яго прыгатаваў. Затым узяў масла і малако і прыгатаванае цяля і паставіў перад імі. Сам жа стаяў каля іх пад дрэвам, а яны елі. І спыталі яго: «Дзе твая жонка Сара?» Ён адказаў ім: «Вось у шатры». Сказаў яму адзін з іх: «Праз год у той самы час я вярнуся да цябе, а ў Сары, жонкі тваёй, будзе сын». Гэта Слова Божие. Поступає беззаганно и здійсняє справедливость, и говорить правду о сердце своим, кто языком своим не обмовляет. Чинить ближнему своему зла, не узводить поклеп на своего суседа, кто с погардою глядеть на злого, али хвалить тых, кто боится Пана. Сребро свое не дае на лихвярство и не прымае подкупу супраць невинного. Кто так чинить, не похиснется николи. Чытанне паслання святого апостола Павла да Каласянаў. Браты, цяпер я радуюся за вас у цярпеннях
и дапаўняю недахоп у маім целе пакутаў Хрыста за ягонае цела, якім ёсць касцёл, слугою якога я стаў паводле дадзенага мне дзеля вас Божага распараджэння, каб выканаць Слова Божае, таямніцу, схаваную ад вякоў і ад пакаленняў, якая цяпер аб'явілася ягоным святым. Ім захацеў Бог адкрыць сярод язычнікаў багацце славы таямніцы гэтай, якою ёсць Хрыстус сярод вас, надзея славы. Яго мы прапаведуем, настаўляючы кожнага чалавека і навучаючы кожнага чалавека усялякай мудрасці, каб учыніць кожнага чалавека дасканалым у Хрысце. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливые, хто добрим і чистим серцем заховує Боже Слово і приносить плону терпливості. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час прийшов Єсус у одну вёску, і жанчина, якої звали Марта, прийняла його. У її була сестра по імені Мар'я, яка сиділа каля ног Єсуса і слухала ягоныя слови. Марта ж була занята многими послугами. Яна, падышоўшы, сказала: «Пане, ці табе ўсё адно, што сестра моя пакінула мяне адну прыслугоўваць? Таму скажы ёй, каб дапамагла мне». Пан жа сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта, ты турбуешься и клопотишься про многое, а потребно только одно. Мария ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца у яе». Гэта слово Пана. Дорогие сестры и браты, заўсёды, калі чую гэта Евангелие про Марту и Марыю, такое ўражанне ствараецца, што Марта могла мець беларускія карані, потому что клапацілася про многое, заўсёды хацела ўсё паспець. Нават яшчэ і паспела пожаловаться Езусу на сваю сястру Марыю, што тая ёй не дапамагае. Думаю, што в нашым жыцці таксама дзесьці ёсць шмат падобнага. Я са свайго дому памятаю, што калі я прыязджаў дадому, у бацькоўскі дом, яшчэ жыў мой тата, то ён казаў так: калі, сынок, як ты прыязджаеш да хаты, то і скажаш маме, папярэдзіш яе, што прыедзеш, то можаш яшчэ весці там 5-6 чалавек, усе наядуцца, усім хопіць. Это натура такая беларусаў. Думаю, што ксёндз Александр таксама да брата, як прыехаў маладзечна, то таксама есці хапае. І заўсёды мы, калі едзем у госці, наша славянская натура таксама паказвае такую гасціннасць
нашу натуру ось такую адкрытую для ўсіх, для кожнага. І я думаю, што вось сённяшняе слова таксама, калі мы на ім засяродзімся больш так дакладна, то вось убачым тое, што як і Марта, так і Марыя, ось яны розніліся характарамі, да? Але абедзве яны былі сяброўкамі Езуса. Яны яго любілі, яны яго паважалі, яны яго чакалі, і кожная па-свойму. Ось, і тое, што мы сёння бачым, вось гэты клопат Марты і яе клопат пра розныя рэчы, пра тое, чым накарміць, якім чынам гэта зрабіць, каб усё было прыгожа, каб было ўсё зроблена, то адначасова таксама бачым Марыю, якая, як Езус кажа, выбрала вось тое, што найлепшае, тую найлепшую частку, сядзець у ног пры нагах Езуса і слухаць яго слова. Вось Езус кажа, што гэта ніколі ад яе не адымецца. Я думаю, што вось жыццё хрысціяніна гэта ў першую чаргу вось уменне як бы пагадзіць у сваім сэрцы як Марту, так і Марыю. Да? Вось гэта два бакі, той матэрыяльны і той духоўны, который павінен быць у кожным хрысціяне. Мы пакліканы да таго, каб мець у сабе вось штосьці з Марты і штосьці з Марыі. Бо калі мы будзем мець толькі з Марты, ну то як бы тое, што духоўнае, будзе для нас чужое. І тое, што матэрыяльнае мы будзем мець, тое, што будзем рабіць, ну, яно калісьці пройдзе, і як Езус кажа да Марыі, што ў яе не адымецца тое, што духоўнае, тое, што яна пачула, тое, што яна збудавала, тое, што яна клапацілася пра свой духоўны ўзрост, то тое, што матэрыяльнае, яно калісьці пройдзе, да, і яно будзе нам аднята, да, таму што з момантам пераходу з гэтага жыцця да вечнасці гэта нам ні на што не прыдасца. І вось як бы гэтыя дзве жанчыны, яны паказваюць менавіта сэнс вось такого хрысціянскага жыцця, самі таго, можа, не разумеючы. Але евангеліст Лука вельмі так прыгожа апісвае, да, што дзве жанчыны, Езус прыйшоў да іх у вёску і прыйшоў да іх дадому. І гэта ўсё бачна, да? Як бы бачна два бакі зноў жа нашага жыцця. І тое, што мы сёння прыходзім у святыню, каб слухаць Слова Божае, каб прымаць Езуса Хрыста, каб удзельнічаць у Эўхарыстыі, гэта вось наша такое падабенства да Марыі. Тое, што нам не будзе аднята. Тое, што сапраўды мае сэнс у вачах Божых. Тое, без чаго вось тыя рэчы, якія мы маем у свеце, яны ні на што не прыдадуцца. І толькі тады, калі мы будзем клапаціцца пра адно і пра другое, тады нашае жыццё будзе больш гарманічным, тады нашае жыццё будзе больш прыгожым, тады нашае жыццё будзе сапраўды вось жыццём поўным у Богу. Няхай сённяшняе слова, якое мы чуем, дапаможа нам вось запытаць сябе, чаго ў нас больш? Ці Марты, ці Марыі? Ці сапраўды мы клапоцімся у першую чаргу пра тыя скарбы, якія чакаюць нас у небе, ці пра тое, што маем тут на зямлі? Бо тое, што ў небе, ніколі нам не адымецца. І няхай гэтае слова нам дапамагае, няхай гэтае слова нас умацоўвае ў гэтым пакліканні да святасці. Святасць магчыма яна праз вось гэтую гармонію паяднання у сабе Марты і Марыі. Езус сваімі словамі вельмі прыгожа гэта паказвае, вельмі прыгожа прадстаўляе нашай увазе для таго, каб мы прымалі гэта так, як сапраўды гэта павінна быць. Езус на першае месца ставіць Марыю. Можна нават сказаць, што гэта дзесьці і крыўдна будзе для Марты, таму што яна завіхаецца, а Марыя проста сядзіць пры нагах Езуса. Аднак без гэтага сяджэння пры нагах Езуса ўсё астатняе не мае вялікага значэння. Езус не прыйшоў да іх
каб паесці. Да? Толькі прыйшоў, каб з імі быць, каб з імі вось дзяліцца сваім словам, дзяліцца сабою. І Езус прыходзіць таксама ў нашае жыццё не для таго, каб паесці. Ён дае нам сябе, наадварот, ён корміць нас. І ў гэтым ёсць розніца, што не Езус прыходзіць да нас, каб паесці, толькі прыходзіць для таго, каб нас накарміць сваім словам, каб нас накарміць сваім целам, для таго, каб нас умацаваць вось у гэтым імкненні да святасці, да таго, што каб мы зразумелі, што без яго гэта немагчыма. Няхай вось гэтае разуменне сённяшняга слова і важнасці яго для нашага штодзённага жыцця, для гармоніі нашай духоўнай у єднасці з Богом, няхай дапамагае нам імкнуцца да святасці, каб мы вучыліся, слухаючы слова, жывячыся ім, так як і Еўхарыстыяй, вучыліся імкнуцца да тых каштоўнасцяў, якія Бог падрыхтаваў для нас, якія не будуць нам адняты ніколі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемогутнего, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, ад якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, для нашага збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, і стаўся чалавекам, упрыгожаны таксама за нас, пры Понскім Пілаце. Паводле Пісання, і ўзышоў на неба, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, прызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Умацаваныя Духам Святым узнясём праз Езуса Христа супольныя малітвы і просьбы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христос. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага ўдзелу ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, здароўя для Ванды, Паўла і Паўла. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана,
каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Милосердный Боже, дякуем Табе, что Ты нас выслухоўваеш і няспынна адорваеш сваю любоўю. Праз Христа, Пана нашага. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру слуг Твоих на прославление и хвалу имя Твоего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, Ты все ахвяры старого заповету заменил одиной досконалой ахвярой. Прими дары отданных Тебе слугов, як приняв дары праведного Абеля, и освяти, каб тое, что кожный из нас складав на ахвяру Твою величи, послужило усім на збавление, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча усемагутны, вечны Божа, Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям, і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, а сам
Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Там у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы смаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй і слаўным абраннікам святым Юзафам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкаў умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які перегрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добрый Ойча, ласкава з'єднай з собою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоей адышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Твоё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет
усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, разуще веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так як нас навчив Ісус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, да и ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заущоды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, який живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі покликані на вечеру ягону. Пане, я не варта, как Ты вошел ко мне, але скажи только слово, и будь мне осторожен на душа.
Вось стаю пры дзвярах і стукаю. Калі хто пачуе мой голас і адчыніць дзверы, я ўвайду да яго і буду вячэраць з ім, а ён са мною. Полюбил
Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, яке Ты узмацнил найсвятейшим сакраментом, и ученик Абьон, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя у цнотах праз Христа Пана нашого. Паслухайце яшчэ некалькі аб'яваў на наступны тыдзень. Шчыры дзякуй за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, дапамагаў касіць вакол яго. Касіць пастаянна трэба, ёсць праца. Дзякуй тым, хто памагаў учора таксама. За ўсё дабро няхай узнагародзіць вам пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем панядзелак 21 ліпеня свята святога Лаўрэнція з Брындзі, прэзбітара і доктара касцёла. У аўторак 22 ліпеня свята святой Марыі Магдалены. У сераду 23 ліпеня свята святой Брыгіды, законніцы, апякункі Еўропы. У пятніцу 25 ліпеня свята святога Якуба Апостала. У гэты дзень таксама ўзгадваем святога Хрыстафора, апекуна ўсіх, хто кіруе транспартнымі сродкамі, рознымі сродкамі, і з двигателем внутреннего згарання, і электрычнымі, і педальнымі, і ўсімі. Таму благаслаўленне кіроўцаў і транспартных сродкаў будзе адбывацца у нядзелю, наступную нядзелю, 27 ліпеня, пасля кожнай святой імшы. Запрашаем. У суботу, 26 ліпеня, успамін святых Яўгіма і Ганны, бацькоў найсвяцейшай Панны Марыі. Таксама дзень бабуляў, дзядуляў, вось у гонар святых Яўхіма і Ганны. Таму таксама памятайце, каб павіншаваць сваіх бабуляў, дзядуляў, памаліцца за іх. Таксама згодна з сённяшнім Евангеллем, думаю, што духоўнае жыццё і такая штодзённая малітва наша асабістая мае заўсёды вялікае значэнне для нас саміх, канешне, у вачах Божых. Усім добрага настрою, добрага цёплага дня. Наверное, сёння можна пазагараць. Там выкарыстайце гэты час і на тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Няхай Пан благословить и стераже вас. Нехай Пан узгляне на вас с любовью и змилуется над вами. Нехай Пан зверне до вас свое обличчя и одорить вас с упокоем. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сыдзе на вас и застанется назаўсёды. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, слухай заступцов и пастырь Слова Духа. Будь нам обороной, княже войска небесного, мocою Божию скинь у крепость